Прывітанне, сябры, а я тут парадак наводжу. Зараз прыйдзе Топа і Яна і мне дапамогуць. Яны абяцалі. Бібіп, феечка, прывітанне! Добры вечар, Топачка. Глядзіце, што я прыдумаў. Ха, разганяешся і катаешся. Здорово! Ой, феечка, давайце разам гуляць. Топачка, давай, але пазней, калі мы з табой прыбіраць скончым. Прыбіраць? Так. Але ж мне не хочацца, давайце потым. Топачка, але ж я на цябе спадзявалася. Так, але што зробіцца, калі мы крыху пазней справу зробім, а цяпер пагуляем? Ведаеш, Топачка, я ад цябе гэтага не чакала. Ну, гуляй, гуляй, я без цябе спраўлюся. Ну, вось і добра. Кветачкі я паліла. Мне трэба ў краіну сноў злятаць, каб зорачку для ўпрыгожання прынесці. Феечка! Эх, пакрыўдзілася. Ну што я магу зрабіць, калі мне зусім-зусім ну не хочацца працаваць, а хочацца гуляць? Ну, хіба нельга справу адкласці? Нічога ж страшнага не здарыцца. Во! Чарадзейную палачку забыла. Прывітанне, Топа. Добры вечар, дзеткі. Ну, што, я паспела? Куды? Ну, дапамагчы феечцы. А, і ты пра гэта. А яна паляцела ў краіну сноў. У, а я так спяшалася. А, потым дапаможам. А ты прымаўку «адклад не ідзе на лад» чуў? Не-а. Ніколі не трэба справу адкладваць, а ўсё трэба рабіць своечасова. Зараз я феечку паклічу. Не трэба. Час назад мы адматаем і назад усё вяртаем. Ну вось, цяпер парадак. Прывітанне, Топа. Прывітанне. Атрымалася. Няўжо Янка нічога не памятае? Ай, добры вечар, сябры. Ну што, я паспела? Куды? Дапамагчы феечцы. Сапраўды, не памятае. Здорава. Ды ўжо не трэба дапамагаць. Усё ўжо зрабілі. Давай лепей гуляць. О, з машынкай. Ой, не хачу з машынкай. Не хочаш? А ў сляпога кота хочаш? Хачу, хачу, хачу. Цур, ты кот. Ай, ну добра. Яночка, я тут. Злаві мяне. Ой, кот бяжыць, зямля дрыжыць. А Топа ад кота збяжыць. О, Яночка, ты цэлая? О, Яночка, ты мяне чуеш? Што з ёю? Бррр, нешта ў вушах зазвінела. А дзе Яна? Дзіўна. Прывітанне, Топа. Ой, нічога не разумею. Добры вечар, сябры. Ну што, я паспела? Куды? Дапамагчы феечцы. Яночка, як добра, што ты ў парадку. Ой, Топа, ты чаго? Ты што, зусім нічога не памятаеш? Памятаю, я абяцала феі дапамагчы. Ды дзе яна? Ды забудзься ты пра яе. Ужо не трэба дапамагаць. Давай лепей у сляпога кота гуляць. Хочаш? Калі ўсе справы зроблены, хачу. Цур, ты кот. Ну, добра. Кот бяжыць, зямля А дрыжыць. Топа ад кота збяжыць, я тут, злаві мяне. Ой, зараз яна пойдзе. Яна, ты толькі туды не хадзі. Добра, як скажаш. Яна! Ой, бедная Яна. А, і зноў, ну чаму ўсё паўтараецца? Дык гэта ж мае чары. Прывітанне, Топа. А, Яна, хопіць! Што хопіць? А дзе феечка? Няма яе, усе справы зроблены. Давай тады гуляць у сляпога кота. Не трэба! Чаму? Ты не ведаеш, што зараз будзе. Спыніся, кажу! Ага, баішся, што я цябе злаўлю. Кот бяжыць, зямля дрыжыць. Яна, стой на месцы! Ні за што. Ой, зараз зваліцца! Феечка, ратуйце! Топа. Ой, ну колькі разоў табе паўтараць, што з чарамі жартаваць нельга. Усё скончылася. Ура! Я проста хацеў усё вярнуць, каб усе забылі, што я не хацеў дапамагаць і ўсё адкладваў, адкладваў. А прымусіў усіх бясконца паўтараць і паўтараць адно і тое ж. Прабачце мне, я болей не буду. Усё буду рабіць своечасова. А што здарылася? Ой, Вічка, А? не выдавайце мяне. Яна нічога не ведае. Ну, добра. На шчасце, Яначка, усё скончылася добра. Давайце ўсе разам мультфільм глядзець. Ой, давайце! Мультфільм. Ну, вось і ўсё. Доўгі дзень скончыўся, час ісці адпачываць. Феечка, а вы для нас цікавыя сны прыгатавалі? Вядома, вельмі цікавыя. Тады хутчэй глядзець. Добрай ночы, сябры. Да сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных вам сноў, мае маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.